Лукашенко пераўтварыў нас у мішені. Другі дзень запар з галавы не выходзяць іскандэры, якія Пуцін ужо перадаў Лукашенку. Іскандэры, якія здольныя несці ядзерныя боегалоўкі. Другі дзень запар з Беларусі ва Ўкраіну зноў масава ляцяць ракеты. І 123 дні запар у галаве не ўкладваецца, што Беларусь у гэтым удзельнічае. Але зараз не час проста разважаць. Сёння мы ўсе павінны ўжо нарэшце зразумець, па загаду Пуціна, ягоная марыянетка Лукашенка вядзе нас усіх у пекла пад назвай «Вайна ў Беларусі» і стварае пагрозу ядзернай вайны на тэрыторыі нашай краіны. Бо Беларусь ужо не проста краіна-суагрэсар. Беларусь цяпер мішень на мапе свету, бо Лукашенко уласнаручна намаляваў яе на беларускай зямлі, нашай зямлі. І калі гэтыя словы сёння падаюцца вам занадта гучнымі, то спытайце ў сваіх знаёмых і сваякоў ва Ўкраіне, як гучыць паветраная трывога, як гучаць выбухі ракетных і бомбавых удараў, як гучаць крыкі параненых аскепкамі людзей і як гучаць крыкі людзей, чыіх дзяцей, жонак, мужоў ці бацькоў забілі гэтыя удары. Калі гэтыя словы сёння кажуцца вам занадта гучнымі, то спытайце сябе, ці хочаце вы прачнуцца заўтра і пачуць гул ракет пад дахам сваіх дамоў? Ці надышоў час самім стаць гучнымі ў сваёй рашучасці і ў сваім супраціве? Таму зараз я звяртаюся да беларускіх вайскоўцаў, асабліва звычайных салдат. Хлопцы, у вас ёсць толькі адзін шанец застацца жывымі і непакалечанымі, калі вам будзе дадзены загад выступіць на пазіцыі і перайсці мяжу з Украіны. Гэты шанец павярнуць зброю супраць тых, хто такі загад аддасць. Гэта адзінае, што зможа ўратаваць ваша жыццё, бо за мяжой вас чакае толькі смерць. І вы гэта ведаеце. Стаць гарматным мясам, грузам 200, альбо выступіць супраць злачыннага загаду яшчэ да пераходу мяжы. Гэта той выбар, перад якім Лукашенка па загаду Пуціна немінуюча паставіць вашых камандзіраў. А вашыя камандзіры вас. Што адкажа вашае сумленне альбо банальны інстынкт самазахавання? Вырашаць вам. Хачу звярнуцца і да беларусаў. Зараз час рыхтавацца да супраціву ўнутры краіны, на які ў нас ёсць абсалютна легальныя падставы. Толькі супраціў нацыянальнага маштабу, толькі нацыянальна-вызвольны рух зараз здольны выратаваць нашу краіну ад расейскай акупацыі, ад калабаранцкага рэжыму Лукашэнкі і ад прорвы вайны, якая ўжо не проста на парозе. Бо за дзеянняў Лукашэнкі нашая краіна вось-вось пераўтворыцца ў мішень для зваротных удараў. Ці хочам мы быць гэтай мішэнню? Ці хочам, каб мішэнню былі нашыя сябры, нашыя бацькі і нашыя дзеці? Вырашаць нам. Але, на жаль, часу на развагі засталося няшмат. Час рыхтавацца і час дзейнічаць.